салют усім! Сябры, сёння мы падрыхтавалі для вас, як заўсёды, шмат цікавага і карыснага. Таму будьце уважлівымі, каб не пропустить самае-самае. А зараз я хочу запытацца, а якія у вас на сёння планы? У мяне, як мага хутчэй, усім паказаць свой новы нататнік. А што ў ім? Пакуль што нічога, але гэта не галоўнае. Будзеш хваліцца прыгожай вокладкай толькі ўсяго? А што такога? У мяне ёсць прыгожы нататнічак, і я хачу усім яго паказаць. Вельмі прыгожы. Але, Касечка, і ў мяне таксама ёсць нататнік, і ў нашых гледачоў. Аднак у нашых гледачоў у ім ці ўласныя вершы, ці нейкія вясёлыя гісторыі запісаны. А ў мяне малюнкі. Праўда? Праўда. Малюнкамі і вершамі і трэба з сябрамі дзяліцца, а не проста прыгожай вокладкай. Тады я зараз жа зраблю які-небудзь малюнак. Толькі што мне намаляваць? Што-небудзь такое, каб усіх здзівіць. І не напужаць. О, я ведаю, што гэта можа быць. Зараз жа пачну маляваць свой партрэт. Ух ты! А калі ён у цябе не вельмі атрымаецца, і цябе на ім ніхто не пазнае? Лесік, ты хочаш сказаць, што я дрэнны мастак? Я такога не гаварыў. Пакуль што не гаварыў, але хацеў сказаць. І не хацеў. Я і так ведаю, што ты не самы добры мастак. О! Настачка, ты гэта чула? Чула, але не трэба сварыцца з самага ранку. Нават калі цябе яшчэ ніхто не называў самым лепшым мастаком. А што трэба? Трэба маляваць, спрабаваць і спрабаваць. І галоўнае, каб мастак рабіў сваю справу ў добрым настроі. Залатыя словы, Настачка. І так у любой справе. Калі што-небудзь адразу не атрымліваецца, не трэба нервавацца і кідаць усё тое, што ты распачаў. Неабходна набрацца цярплівасці і працягваць. Трэніравацца і трэніравацца. І вынік абавязкова будзе цудоўным. Вы мяне упэўнілі. Я зараз жа пачну маляваць свой партрэт. Толькі не перашкаджайце мне. Добра, а мы пакуль з гледачамі мультфільм паглядзім. Ага. Глядзіце, як у мяне атрымалася. Цудоўна! І чаму ты раней такія партрэты не рабіла? А ты што скажаш, Лесік? Нічога, але можна было зрабіць і больш сіметрычна. І вушы ты прымалявала сабе даўжэйшыя, чым на самой справе. І вочы больш вялікія. Ну і што? Я ж мастачка. Якія хачу вушы, такія раблю. Так, Кася, а мне твой партрэт вельмі-вельмі падабаецца. Я буду прасіць цябе, каб ты і мяне намалявала. О, гэта я з радасцю. Лесік, а ты будзеш да Каці запісвацца, каб яна і твой партрэт намалявала? Я яшчэ падумаю. І спачатку пагляджу, які твой партрэт, Настачка, атрымаецца. Як хочаш. Але потым у мяне часу можа на цябе і не хапіць. У знакамітых мастакоў так заўсёды бывае. Прыйдзецца цэлы год чакаць, а можа і 2. Лесік, а ты закажы свой партрэт у нашых гледачоў. А што, гэта ідэя? Сябры, я ведаю, што сярод вас ёсць цудоўныя мастакі. А хто ўжо маляваў свае партрэты? Ёсць такія. Гэта нават цікавей, чым зрабіць фатаграфію. Фатаграфія адно імгненне і ўсё. А над партрэтам трэба працаваць гадзінамі і нават тыднямі. Затое мастак перадае свой настрой кожнаму партрэту. Таму адзін і той жа чалавек можа зусім па-іншым выглядаць на карцінах розных мастакоў. Лесік, мне здаецца, што ты хацеў даць заданне нашым гледачам. Гэта будзе моя просьба. Сябры, дашліце мне, калі ласка, свае партрэты. Якое цудоўнае заданне. І трошкі напішыце пра сябе, што любіце, дзе вучыцеся, з кім сябруеце. А потым наш разумнік закажа свой партрэт камусьці з нашых мастакоў-гледачоў, так? Напэўна. Якраз гэта я і планаваў. Спачатку наладзіць вялікую выставу партрэтаў нашых гледачоў, а потым назваць імя таго хлопчыка ці дзяўчынкі, у каго я закажу мой партрэт. Тады хутенька трэба нагадаць адрас, куды мастакам аўтапартрэты адпраўляць. Нашы пастаянныя гледачы ведаюць яго на памяць. Але ўсё роўна трэба пераправерыць, каб лісты хутка дайшлі па патрэбным адрасе.
Ну добре. 220 114. Город Мінськ, вулиця Макаёнка, 9, програма «Добрий ранок». Я заўсёды гляджу і электронную пошту нашай праграмы. Таму нагадаю і яе адрес. Добраранок ТВ @gmail.com. Заданні абвясцілі, адресы нагадалі, а зараз самы час глядзець мультфільм. Сябры, працяг мультфільма мы ўбачым трошкі пазней. Так, што ж гэта можа быць? Кася, что ты там мармычешь себе под нос? Я не мармычу, я успоминаю. Што-небудзь вясёлае і цікавае? У Касі іншага не можа быць. Хіба гісторыя ў яе самая незвычайная, нават фантастычная. Ой, не даяце вы мне засяродзіцца і думкі сабраць. А на што іх збіраць? Лесік, адчапіся, калі ласка, ты мяне заблытаў. Нам вельмі цікава, ці доўга ты будзеш сядзець ды сама сабе нешта прыгаворваць. Все, больше не сяджу и не проговорываю. Я просто хотела вспомнить, где бачила вельми прыгожие рамки для картин. А якую карціну ты будзеш у рамку ўстаўляць? Усе свои картины я вырашила у рамки уставить, а потом на стену повесить. Ух ты, усе? Усе до одной. Кася, нам тады прыйдзецца ачысціць усе сцены ў нашым пакоі. А калі не хопіць месца, я займу і стены у іншых пакоях. Ой, Касечка, а ў мяне якраз ёсць вельмі прыгожая рамка для невялікай карціны. Только такого памеру картины у мяне пакуль што няма. Слухайте, дзяўчынкі, а хіба мастак спачатку бярэ рамку, а потым малюе пад яе карціну? Я лічу, што ўсё адбываецца наадварот. Лесік, дасканальна вывучы гэтае пытанне, а потым раскажы ўсім нам. А пакуль ты ў навуковае падарожжа адправішся, мы працяг мультфільма паглядзім. Лесік, і што ты даведаўся пра рамкі і карціны? Я? Вельмі много цікавай інфармацыі. Падзяліся з намі. Ну, слухайте. Оказывается, шмат стагоддзяў таму мастакі нават не ведалі, што свае карціны можна ўпрыгожыць рамкамі. Няўжо? Але нехта з іх усё ж такі вырашыў ставіць сваю працу ў рамку. Так, і пачалі ствараць рамкі для карцін адна лепш за другую. Упрыгожвалі іх каштоўнымі камянямі, незвычайнымі ўзорамі і нават золатам. А я бачыла карціны, у якіх рамкі нагадвалі сапраўдныя калоны. Ёсць і такія. І гледачам не зразумела, чым захапляцца, карцінай ці рамкай. А мне больш падабаецца, калі рамка акуратная і не адцягвае увагу ад прагляду малюнка. А калі ведаеш, што карціну стварыў адзін вельмі вядомы мастак, тады зусім вачэй нельга адвесці. Кася, ты, напэўна, хацела сказаць адна вельмі вядомая мастачка? А, так і ёсць. Вядомая тэлевядучая мастачка Кася. Ой, дзяўчынкі, паглядзіце на гадзіннік. Нам нельга на заняткі спазняцца, і нашым гледачам таксама. Таму паабяцайце нам, што пасля школы вы пагуляеце на свежым паветры, зробіце дамашнія заданні, а потым знойдзеце хвілінку, каб памаляваць. І не забудзьцеся, што заўтра зранку Мы зноў сустрэнемся у нашым добраранку! Не праспіце.